А зараз з маім госцем Кірылам будзем гатаваць смачныя пірожныя. Для гэтага нам спатрэбіцца раздрабіць 200 грамаў міндалю. Вось менавіта за гэта будзе адказваць Кірыл. Тым часам я бяру 200 грамаў мукі. Дадаю да яе 6 жаўткоў. Крыху лімоннай скуркі. 100 грамаў цукру. І наш раздроблены міндаль. Усё гэта старанна перамешваем і раскатваем цеста. Каб памочнік не збег, патрэбна загадзя падрыхтаваць некалькі цукерак. Падсілкаваўшись, Кірыл спрытна ўпраўляецца са скалькай. Раскатаўшы цеста, выразаем фігуркі у выглядзе сонейка і месяца. Каб пірожныя былі румяныя, можна змазаць яйкам. А цяпер адпраўляем духоўку на хвілін 15-20. На жаль, наш маленькі кухмайстер не дачакаўся пірожных і даручыў мне завяршыць гэтую справу. А зараз пашмарую вадкім мёдам і ўпрыгожу цукровымі пацеркамі.